Рэгістравалі канчатковыя спісы кааліцыю на выбарах у каардынацыйную раду 4-го склікання. Афіцыйныя пастановы паводле вынікаў камісіі атрымалі ўсе 9 спісаў. Агулам на 80 месцаў у складзе беларускага протапарламенту прэтэндуюць 174 кандыдаты. Найбольшую колькасць чалавек, 38 у свой спіс, сабрала кааліцыя «Латушка» і «Рух за свабоду». Іхныя лідары, адпаведна, Павел Латушка і Юрый Губарэвіч. Ад руху «Воля» на выбары ідуць 28 чалавек на чале з Мікітам Забугам. Аб'яднаную грамадзянскую платформу ачольвае Мікалай Казлоў. Яна рэпрэзентаваная 22 кандыдатамі. Лідар платформы «Ваш голас» – гэта Андрэй Колас, лідар еўрапейскага выбару Валер Мацкевіч. Кааліцыю «Хопіць баяцца» ачольвае Таццяна Мартынова, а платформу «Наступ» – Лізавета Пракопчык. Нарэшце, лідар блоку беларускіх палітычных зняволеных «Беларусы дзеяння» – гэта Юрась Зянковіч, а галоўная асоба на выбарах у каардынацыйную раду ад платформы «Закон і правапарадак» Сергей Макар. Найбліжэйшым часам у кожнага спісу будзе магчымасць прэзентаваць сваю праграму і камунікаваць з выбарнікамі праз платформу «Тры сланы». Галасаванне ў каардынацыйную раду запланаванае на 11-17 траўня. З намі на сувязі Владимир Маскевич, філосаф і метадолог. Добрый вечар, спадар Владимир, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечер. Днямі вы пісалі, што зрыў выбараў у каардынацыйную раду невыгодны нікому, а рэжыму Лукашэнкі? Да, рэжыму ён выгодны. Каб у беларускай эміграцыі не было палітычных структураў, гэта выгодна толькі рэжыму. Чаму, на ваш погляд, нават Віктару Бабарыку, ягонай камандзе, варта было б удзельнічаць у гэтых выбарах, хаця яны гэта тлумачылі тым, што яны, маўляў, прасілі перанесці гэтыя выбары на восень, у каардынацыйнай радзе на гэта не пагадзіліся, а ў самой каардынацыйнай радзе, у сакратарыяце, у нас у эфіры быў спікер протапарламенту Артём Брухан, казаў, што ад Віктара Бабарыкі, ад ягонай каманды такіх запытаў да іх не паступала. Ну, не поступала, значит, не поступала. Я ж таксама не рабіў афіцыйных нейкіх заяваў. Гэта маё асабістае меркаванне як філосафа, метадолага і аналітыка. Я выказваю гэта, назіраючы за тым, што адбываецца. І думаю, што, не ўлазячы ў голову Віктара Бабарыкі, ці там Паўла Северынца, ці Андрэя Егорова, я разумею, што яны дзесьці на блізкіх да маіх меркаванняў падставах не вылучыліся са сваімі камандамі, са сваімі прыхільнікамі у каардынацыйную раду зараз, бачачы, наколькі гэтыя выбары не падрыхтаваны. Ну, а у вас былі думкі таксама удзельнічаць у выбарах? Ну, не, так асабіста не, бо я хочу захаваць за сабой такую аўтаномную, незалежную пазіцыю філосафа-метадолага і аналітыка, да, каб мае меркаванні не былі ангажаваныя нейкім чынам маёй палітычнай пасадаю, прыналежнасцю да якосці палітычнай групоўкі і так далей, бо ведаеце, хтосьці павінен дбаць пра нашу агульную моц, агульную сілу беларускай палітычнай эміграцыі, дзеля таго, каб мы маглі скарыстацца момантам, які можа адчыніцца у любы момант, скарыстацца і вярнуцца ў Беларусь для пераўтварэння Беларусі, для пераўладкавання дзяржавы да новай Беларусі, рухацца да новай Беларусі. Гэта не партыйная, скажем, гэта агульнае дбанне пра агульную нашу стратэгію, пра агульныя нашыя справы. Але агулам адкуль узнікла ідэя пераносіць гэтыя выбары на восень, колькі можна раскачвацца? Ужо 2 гады працуе гэтае 3-е скліканне, і ўжо прайшлі выбары, шмат было скандалаў, розных гісторый, звязаных каардынацыйнай радай, трэба ісці далей. І тут яшчэ, пачакайце, давайце пазней. Не, тут справа не ў чаканні,
да? А ў тым, каб мець ресурс часу, каб падрыхтавацца да сапраўдных выбараў, як мае быць, заахвоціць выбаршчыкаў, заахвоціць асноўных палітычных фігурантаў. Бо пагадзіцеся, што калі вось чаканыя, так доўга чаканыя палітычныя лідары, якія сядзелі па турмах і лагерях, нарэшце яны выйшлі, і амаль ніхто не ідзе, ну, акрамя Зянковіча, напэўна, ніхто не ідзе з іх зараз у Координацыйную раду, то бок адзіны і галоўны выбарны прадстаўнічы орган. Бо, бачыце, скажем, аўтарытэт, уплывовасць Паўла Латушкі, сімвалічны і палітычны капітал Светланы Ціхановскай, яны іх асабістыя характарыстыкі, асабістыя іх дасягненні. А вось тое, што мы можам мець супольна, гэта выбраную раду. І калі Латушка штосьці можа, то таму, што ён Павел Латушка, а не таму, што ён адзін з чальцоў гэтай Координацыйнай рады, якая на сёння показала сваю непрацаздольнасць. Ну, вот апошняе скліканне, да? Тыя намаганні, які прыклаў папярэдні склад Координацыйнай рады, каб нарэшце адбыліся выбары, каб нарэшце нейкім чынам рада стала, калі не заканадаўчым органам, то хоць бы там выпрацоўваючым нейкія працэдуры, нейкую повестку дня там і так далей. Усё гэта, на жаль, ну, скажем, не працягнуў склад папярэдняй рады. Ну, вось тое, што я зараз яшчэ дзейнічае і будзе пераабраная. Вось для таго, каб Координацыйная рада стала сапраўдным протапарламентам, для гэтага трэба і час, і ресурсы на падрыхтоўку выбараў, заахвочванне выбаршчыкаў і заахвочванне галоўных фігурантаў, галоўных чальцоў, ну, лідараў нашай апазіцыі. Ці гэта значыць, што такія знакавыя людзі, якія не будуць прымаць удзел у гэтых выбарах, я маю на ўвазе Марыя Калеснікава, Віктор Бабарыка, хай сабе Сергей Ціхановскі, хай сабе Александр Кнурович, які... Я дадам Павла Северынец, дадам Міколу Дзядка. Так, шмат ці можам мы тады лічыць, што па выніках гэтых выбараў гэтая Координацыйная рада не будзе рэпрэзентатыўнай? Ну, тут про рэпрэзентатыўнасць, ведаеце, это ж не сацыялогія, да? Я б не казаў про рэпрэзентатыўнасць. Я кажу толькі тое, што яна будзе слабой. Вельмі слабой і неўплывовай. Што можна зрабіць? Вось, на ваш погляд, ці вось гэты кампраміс, на які, я так разумею, альбо не хочуць ісці людзі, якія маюць беспасярэдняе дачыненне да арганізацыі гэтых выбараў, ці самыя палітыкі, бо, в прынцыпе, яны таксама могуць дацянуць да восені і сказаць, ну, ведаеце, все-таки мы не пойдзем на гэтыя выбары. А выбары ўжо перанеслі, там, хтосьці вёў нейкую выбарчую кампанію, хтосьці ўклаў вялікія рэсурсы, хтосьці у тым ліку мог у тым ліку рызыкаваць сваімі рэсурсамі, якія засталіся ў Беларусі, бо ведаем, як улады Беларусі рэагуюць нават на патэнцыйныя жаданні ўдзельнічаць у гэтых выбарах. Ну, я не ведаю, як рэагуюць на патэнцыйных кандыдатаў, удзельнікаў у гэтых выбарах, бо сёння рэпрэсіі ў Беларусі ну, настолькі дыверсіфікаваныя, што можна патрапіць туды, ну, за такія дробязі, якія ўвогуле і палітычнымі назваць немагчыма. Таму вось гэтая небяспека і рызыка, што хтосьці патрапіць пад рэпрэсіі, яна захоўваецца незалежна ад таго, будзеце вы галасаваць, не будзеце галасаваць, будзеце вы кандыдатам, не будзеце кандыдатам і так далее. Рызыка ёсць, і яна вельмі высокая. Таму, да, это справа для смелых, мужных людзей. І пайсці і аддаць свой голас за кагосьці і высунуцца ў кандыдаты, патрапіць у гэтую раду і так далей. Больш таго, ведаеце, я схільны давяряць таму, што людзі кажуць. І калі кажуць сённяшнія гульцы, што ў іх няма ресурсаў,
ну, напрыклад, на прапагандысцкую агітацыйную кампанію на сваю карысць, каб іх блок, там іх спіс выбралі, да, і ўвогуле на ўсю кампанію заахвочвання выбарцаў. Нема ресурсаў, ну, іх можна пашукаць, я ведаю, што патэнцыял есть. Просто, што і тыя, хто трымаюць ресурсы, яны не вельмі давяряюць ні сённяшняй радзе, ні вераць у тое, што яна стане лепшай пры тым парадку выбараў, які ёсць. З гэтым трэба працаваць. Калі проста чакаць, то нічога не адбудзецца. Па-другое, што паколькі ресурсаў ўсё ж такі, хоць яны і ёсць, але яны абмежаваныя, ну давайте паглядзім, а навошта нам рада у 80 дэлегатаў ці дэпутатаў? З гэтым, дарэчы, таксама трэба вызначыцца. У раду ўваходзіць хто? Калі гэта протапарламент, то павінны быць дэпутаты. Дэпутаты, якія адказваюць цалкам не толькі за тое, за што яны абіраліся сваёй мэтавай групай, а за ўсю беларускую супольнасць, як у эміграцыі, так і тых, хто сёння пакутуе, застаючыся ў краіне. А дэлегаты, ну, яны, так бы мовіць, лабісты інтарэсаў той мэтавай групы, якую прадстаўляюць. Моладзь клапоціцца толькі пра моладзь, фэм-група толькі пра жанчынаў, там хтосьці пра ветэранаў вайны в Украіне, хтосьці пра пенсіянераў, да, і все лабіруюць свае інтарэсы. А хто займаецца палітыкай? Хто займаецца нашым планам перамогі? Хто займаецца рухам для Беларусі? Вось гэта палітычныя функцыі. А такіх, калі гэта будуць проста дэлегаты ад мэтавых групаў, у Координацыйнай радзе не будзе, і Координацыйная рада проста перастане быць палітычнай структурай, палітычным органам. І вось то, што адбываецца зараз на гэтых выбарах. Ніхто не разумее, навошта, функцыі гэтай рады, да, што там можна, што не трэба рабіць. На раду ускладаюцца чаканні, якія яна не можа выканаць. Патрэбны структуры, якія будуць клапаціцца сапраўды пра мігрантаў, іх паўсядзённыя клопаты, паўсядзённыя праблемы і так далей, але ж гэта не палітычныя структуры. Гэта павінны быць структуры грамадзянскай супольнасці. Трэба размежаванне на гуманітарную дзейнасць, грамадзянскую дзейнасць і палітычную. Напраўды, спадар Владзімір, будзем абавязкова задаваць гэтыя пытанні ў нашых наступных эфірах. Вам вялікі дзякуй за гэтую размову. Владзімір Мацкевіч, філосаф-метадолог, быў з намі на відэасувязі.